Гэта было аднойчы вечар, калі калолі зоркі, зрок, ішоў снег па ўсёй зямлі. І ціхі вецер разносіў песні, што спявалі дзеці па ўсім свеце. Плескаючы ў далоні, зіхцелі ліхтарыкі ў завеяным палоне. Чалавек адзінокі ў горад гэты прыйшоў. Ён шукаў па свеце шчасце, але пакуль не знайшоў. Стамлены, змораны, але верыў упарта тое, што будзе яму цуд. На каляды, Каляды, на каляды, на каляды, на каляды. На каляды. Свята ноч у гарадзе вялікім панавала, утаймовывала думкі, снегам пасыпала. У свайго акна адна сидзела жанчына, чакала на цуд, таксама плюмбом варажыла. Будзе, не будзе, калі не калі. Дай Божа, А ў дзверы грукае нехта. Калядоўшчык. Але ж нейкі дзіўны, да таго ж адзін. Таму сенцы адчыніла, сказала: «Сюды хадзі», сама не зразумеўшы, ці то прыбытак, ці то страта. А можа, ўсё ж такі ёй будзе цуд. На каляды, На каляды, на каляды, на каляды, на каляды, на каляды. І хвост. Завіруха сціхла недзе за горадам белым у адзінае в акно. Зоркі голы глядзелі, ён стаў ейным падарункам, ён быў ейнае свята, ды не можа быць інакш. На каляды. Хвала на вышынях, спакой на зямлі. Анёлы на нябёсах спяваюць свае песні. Вясёла навіна, цуд адбыўся. Гэта было ўжо ў Бэтлееме, спраўдзілася ў клецку 2000 год. Іх будзе болей дакладна. Прыходзіць сын чалавечы, як божы цуд.